усіх вельми сердечно і запрошую на представлення про Божє народження. Кожен год ми схиляємося на таємницю усилавлення Божого Сина. Наша пам'ять допоможе нам вспомнить події Бетлеємської ночі. Ведають їх усі, і діти, і дорослі. Чим для нас з'являється свято Божого народження? Чи це тільки історичне здарення, про яке ми вже стільки відаємо? Сімейне свято, час відпочинку. Так, але що ще? Зустрічі з сім'єю, з сябрами, з героями популярних телевізійних програм. Так, але з ким ще? Про Божє народження написано вельми шмат оповіданню, сапраўдних і придуманих. Їх коштовністю тим, що вони намагаються розповісти правду про нас і про нашого Бога. Ми підрихтували для вас представлення про маленького принца, який, вандруючи по планетах, навідує землю у день перед святом Божого народження. У його є мета – поклонитися маленькому Єзусу. Чалавеча, вандроўнік гэтай зямлі, вось, абвяшчаю табе вялікую радасць. Сёння ва ўбогай стайні ў Бэтлееме нарадзіўся Збавіцель. Прынёс ён любоў, якой не ведаў свет, каб вылечыць тваё сэрца. Вокны вымытыя, пыл выцерты, адзенне выбранае, рыба падсмажаная. Засталося толькі падцерці падлогу, схадзіць у цырульню, ну і гэта было б усё. А ты што тут робіш? Але я глядзеў на гэтую планету, то здзівіўся вашай хуткай падрыхтоўцы, гэтаму узрастаючаму клавіна руху ў крамах, гэтаму паспешнаму прыбіранню хаты і гатаванню страў. Да якой падзеі вы так рыхтуецеся? Куды так спяшаецеся? З хаты ў школу, са школы ў краму, з крамы ў краму, з крамы да хаты. Чалавеча, ты што, з луны зваліўся? Праз 2 дні Божае нараджэння. Так я чуў пра гэта і таму шукаю бэтлеемскія стаенкі. Ці ведаеш ты, добрая жанчына, як туды дайсці? Ты што, праз 2 дні свята, а ён шукае стаенкі.
Але што мне да гэтага? Мне яшчэ трэба купіць елкі і цацкі, падрыхтаваць падарункі. Калі я гэта ўсё паспею, трэба спяшацца. Добрый день. 2 плюс 3 гэта 5, 5 и 7 гэта 12, 12 и 13 гэта 25. Добрый день. Ох, разом 1 плюс 300 тысяч и 235 тысяч. И что ж ты зробишь с миллионом? Что я с ним зроблю? Так. Я его маю. А что дают тебе гроши? Багаття. А навошта тобі багаті? За гроши я могу набыть все, что только захочу. Я ж богатый человек. Няправда, ти бідний чоловік, який не ведав любові і не може її купити. Бо нема крами, де продаються сябри. Чи ти в своєму житті кого-небудь любив? Не ведаю. Ти у своєму житті займався чимось іншим, окрім збирання грошей. Не, я серьезный человек. Не люблю недоречностей. А ты кто такие и что у тебя есть? Я мандровник, у мене є любов моєго сябра. Я шукаю його, як сказати, що я його люблю. А тебе оплачивается любить? У люди закохані у лічби. Коли оповідаєш їм про сябра, вони ніколи не запитають про найважніші справи. Ви ніколи не почуєте від їх питання, якого гучання гумору, чи мають почуття гумору. Вони питаються, скільки йому годов, скільки заробляє його не батька, яку користь має з цього знайомства. Думають, що це звістки, що стікаєш по чоловіка. Коли говориш людям, бачу пригожий дом з червоної цегли, звичайними квітками і голубами на даху. Люди не уявляють пригожості тому дому. Треба їм сказати, бачу дом зайнят доляром. Тоді ускрикнуть, який чудовний пригожий дом. Привітання! А штось потрібно? Почекай, може ти зустрікав любов? Може ти ведеш до її дорогу? Любов ніколи ніхто мене не любив. Колись один чоловік умер від любові захотів користати його власністю. Думаю, що любові немає. Люди забили любов, в своєму житті імкнуться тільки заробляти гроші, а потім їх використати. І так увесь час. Замкнуте коло, бізнес. Шкода мне тебе, бо моцно тебе покривдили. Тому ти і не віриш у любов. Мабуть, твоє життя жахливе, тому ти і не бачиш його сенсу. Але я вірю, що любов є, і вона справді існує. Тільки йде дорога, що веде до її. Я знайду любов, бо любов є. Прывітанне, магу я сесці каля цябе? Ведаеш, я маю ўжо досыць гэтых святочных клопатаў. Усе такія неспакойныя, злуюцца. Здаецца, што хопіць аднаго слова, каб распачалася наступная сусветная вайна, толькі цяпер ва ўласнай сям'і. Але найгоршае чакае мяне заўтра, калі прыйдуць родныя. Прыгожа апранутыя, яны найперш будуць хваліцца сваімі дасягненнямі. А пазней размова сыдзе на ўзровень, дзе, з кім, за што. А ты ведаеш, зразумела, што выпіць таксама не забудуцца. Тыповае сямейнае свята. Я стамілася ад такого падвойнага жыцця. Ведаеш, я сустрэчу дзіўнага чалавека, напэўна, вар'ята. Ён спытаў мяне, ці ведаю я дарогі да любові. Ну і што? Што ты яму адказаў? А ты, што б яму адказала? Мой адказ быў бы адназначны. Любові не існуе. Я яму таксама адказаў, але ўсё ж гэта пытанне не дае мне супакою. Зорка Вифлеємська над землею
Кая ноч, кай з ваўком можаш павітацца за лапу. Калі ліса есть пачастунак з тваёй рукі. Калі тыгар лашчыцца, як хатні кот. Калі скорпіёны перестаюць жаліцца. Калі куры перестаюць квахтаць. І хаця завтра гэты цуд скончыцца, і ўсё вернецца да звычайнага жыцця, не забывайся, што такі цуд магчымы, калі людзі могуць быць людзьмі, а ты можаш быць чалавекам.